На ўрачыстае мерапрыемства сабралася каля 600 чалавек. Кіраўніцтва універсітэта, выкладчыкі, студэнты і выпускнікі розных гадоў. Это очень знаковое событие, поскольку существование факультета такой большой период времени не может остаться никем не отмеченным. Для меня филологический факультет – это семья, очень большая, дружная семья, в которой ты найдешь поддержку, любовь, заботу. И здесь никогда не обидят и никогда не подставят. И всегда услышат. А это очень важно. Сёння гэта адзін з найбуйнейшых факультэтаў. На ім навучаюцца больш за 800 студэнтаў, працуюць 48 кваліфікаваных выкладчыкаў. Падрыхтоўка вядзецца па 5 спецыяльнасцях. Знамянальна, што ў мінулым навучальным годзе тут адкрылі новую спецыяльнасць журналістыка і ўпершыню выпусцілі настаўнікаў кітайскай мовы. Мы помним свою историю своего факультета, мы ценим сучасное, и мы верим, что наше будущее будет таким же активным, веселым, годным звання скарынаўцаў. И думаем, что стагоддзя мы сустрэнем яшчэ з большими здабыткамі. Такім чынам, захоўваючы традыцыі, факультэт актыўна развіваецца, а яго гісторыя працягваецца ў новых дасягненнях і таленавітых выпускніках.